Матылі – адны з самых прыгожых істот на планеце, і любавацца разнастайнасцю іх расфарбовак і памераў можна бясконца. Менавіта гэтых насякомых, а таксама вялікіх павукоў, жукоў і многіх іншых кожны жадаючы можа ўбачыць на выставе «Лётаючыя кветкі», якая адкрылася ў раённым гісторыка-краязнаўчым музеі. Ад яркасці і кантрасту разнастайных матылькоў і іншых насякомых у зале разбягаюцца вочы. Прывёз іх у наш горад з Віцебска Рамазан Махмудаў, чые розныя калекцыі ўжо не раз выстаўляліся ў музеі. На выставе прадстаўлены самыя прыгожыя і знакамітыя матылі і экзатычныя насякомыя. А каб наведвальнікі маглі бліжэй пазнаёміцца з кожным з іх, ёсць спецыяльныя памяткі з указаннем назвы і кароткай даведкі. Экспанаты тут з усіх канцоў свету. Ёсць насякомыя з трапічных лясоў Амерыкі, Афрыкі, Азіі, Акіяніі, Аўстраліі. Так, напрыклад, можна бліжэй пазнаёміцца з самым доўгім і самым рэдкім насякомым на планеце – палачнікам фасмагігантам і яго меншымі сабратамі, павукамі-птушкаедамі або палюбавацца велічнымі жуком-сланом, жуком-насарогам, яркімі нібы неонавымі матылькамі-паруснікамі, махаонамі, іншымі крылатымі і даведацца аб міфах, звязаных з імі. Падобная выстава ўжо наведвала наш горад 4 гады таму і зноў збірае прыхільнікаў незвычайнага і цудоўнага, каб пахмурнай і морознай зимой подарить им частинку лета и ярких фарбов. Сейчас каникулы, и меня подружки пригласили посмотреть на бабочков и жуков. Какие впечатления от выставки? Мне очень понравилось, тут очень много их, они все большие, и бабочки, и жуки. Больше всего запомнилась бабочка махаон. Она очень яркого желтого цвета и красивая очень. Что еще кроме махаона для себя? Ну, очень много интересных бабочек и жуков. Кто-нибудь напугал, может быть? Да, были очень страшные. И пауки, и жуки. Много разных красивых бабочек, но также много разных пугающих жуков и пауков. Ну вот мне понравилась одна бабочка, она синяя и очень красивая, называется «Синяя бабочка счастья». Даже название красивое меня впечатлило. Матылі для многіх народаў сімвалы любові, лёгкасці і шчасця. І кожны, хто пабываў на гэтай выставе і палюбаваўся імі, можа адчуць сябе лепш. Радаваць жа шклаўчан і гасцей горада экспазіцыя будзе да сярэдзіны студзеня.